Слова аб палку Ігоревым – унікальны помнік усходнеславянскага пісьменства, напісаны напрыканцы 12 стагоддзя. Першым з беларускіх пісьменнікаў, які пераклаў выдатны твор на сучасную мову прозай і вершам, стаў Янка Купала. На экспазіцыі прадстаўлены рукапісы, а таксама фотакопіі купалавых лістоў, адрасаваных акадэміку Яўхіму Карскаму і паэту Івану Белавусаму, якія ў той час таксама вялі працу над словам. У гэтай выстаўцы хацелася паказаць, як увогуле гэты помнік ён уваходзіў у беларускую культуру, беларускі духоўны свет, што ён значыў для Янкі Купалы як перакладчыка, як творцы. Невыпадкова нават ён сам сведчыў, што настолькі глыбока працаваў над гэтым перакладам, што адчувае сябе не проста перакладчыкам яго на сучасную мову, але суаўтарам. У экспазіцыі змешчаны фрагмент аўтографа верчаванага купалаўскага перакладу і яго першая публікацыя на старонках часопіса «Вольнасцях». На выстаўцы ёсць і першае выданне помніка 1800 года, а таксама першы мастацкі пераклад фрагмента слова на сучасную беларускую мову – песня пра князя Ізяслава Полацкага. Сярод мастацкіх акцэнтаў выстаўкі, пэўна, самы каштоўны – гэта партрэт самога Янкі Купалы. Ён напісаны якраз у 1921 годзе. Яго блізкім знаёмым мастаком Дмітрыем Полазавым, які жыў па суседству з Янкам Купалам у Мінску. І гэта адзін з трох першых жывапісных партрэтаў Янкі Купалы, які захаваўся да нашага часу. Выстава дапоўнена працамі такіх мастакоў, як Георгій Паплаўскі і Айлена Лось. Наведаць экспазіцыю можна па 12 красавіка.